6 чэрвеня 1899 года у Оршы была адчынена першая агульнагарадская публічная бібліятэка. Гэта бібліятэка і сёння працуе. Бібліятэка імя Пушкіна. Назва не выпадковая, бо ў 1899 годзе Расійская імперія адзначала 100годдзя з дня нараджэння паэта. Святкаванні былі шыкоўныя. У прынцыпе, гісторыя нашай першай бібліятэкі дастаткова вядомая. Таму давайте пагаворым не пра яе, а пра чалавека, які і адкрыў яе. Тым больш, што ён незаслужана забыты. Іван Андреевич Стратанович, здаецца, самы значны кіраўнік Оршы за часамі Расійскай імперыі. Але мы, нашчадкі, нават не ведаем дакладна яго даты нараджэння. Вядома, што нарадзіўся ён у 1863 годзе дзесьці ў Магілёўскай губерніі. Але губернія была тады аграмаднейшая ад Аршанскага раёна да канца Гомельскай вобласці. Таму знайсці зараз дакладнае месца яго нараджэння пакуль не атрымліваецца. У Оршы першапачаткова ён быў чыноўнікам пры гарадской управе, а напрыканцы 19 стагоддзя яго абралі кіраўніком горада. І перабіраўся ён на гэтую пасаду як мінімум яшчэ адзін раз. Ягоную працу можна і сёння пабачыць у нашым горадзе. Напрыклад, стары корпус першай школы. Гэта рэальнае вучэнне, пабудаванае пры Стратановічы. Былы корпус педвучэльні, дзе зараз гандлёвы цэнтр побач з цэнтрумам. І жаночая гімназія пабудавана таксама пры Стратановічы. І нават аптэку у Оршы аднавіў Стратанович. Папярэдняя была зачынена разам з езуіцкім калегіумам. Пры такіх рэальных хорошых дасягненнях Іван Андреевич быў яшчэ і дастаткова смелым ды рашучым чалавекам. Калі ў кастрычніку 1905 года у Оршы адбыліся габрэйскія пагромы, то Стратанович сам выйшаў супраць пагромшчыкаў і змог спыніць іх, не пусціўшы ў цэнтр горада. Ён проста адзін выйшаў супраць агрэсіўнага натоўпу. Я ўжо казаў, мы дакладна не ведаем, калі і дзе ён нарадзіўся. Ёсць яшчэ адзін прабел у яго біяграфіі. Мы не ведаем, за што Стратановича пакаралі. Калі пасля рэвалюцыі 1905 года пайшла рэакцыя і удзельнікаў рэвалюцыі пачалі караць, Стратановича таксама адправілі ў ссылку. У 1907 годзе ён адпраўляецца кудысьці за Урал. Але Стратанович чыста наш. Ён яшчэ вернецца ў наш горад у 1913 годзе і будзе выкладаць гісторыю і беларусазнаўства да падзеяў 1918 года. Нам таксама невядома і як Стратанович апынуўся ў Ленінградзе. Але памёр ён менавіта ў Ленінградзе у 1928 годзе. Мне асабіста шкада, што такога значнага для нашага горада чалавека мы настолькі кепска ведаем. Не ведаю, помнік можа і занадта, но хаця б невялічкую вуліцу яго імём можна было б назваць.